Прывітанне, гэта канал Свабода Прэміум, для вас працуе ў празе Дмітрий Гурневіч, а на сувязі са мной Павел Латушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага кіраўніцтва. Прывітанне, Павел Павлович. Добрый день. Вось пачынаецца неўзабаве так званы дыялог, які рэкламуе Юрый Воскресенскі, зарэгістраваўшы нават пэўную установу для гэтай мэты. Ці няма ў вас шкадавання, што ўсё ж такі не бярэ ніхто ўдзел з апазіцыі або, як вы кажаце, з большасці народу, таму што гэта ўсё ж такі некая спроба даведацца, што там адбываецца, а магчыма там у кагосьці сур'ёзныя намеры, і вы насамрэч апынецеся як бы на баку ўсяго гэтага працэсу. Ну, давайте, гэта пытанне вельмі важнае і актуальнае. Трэба зразумець, што не будзе адбывацца ніякага дыялогу. Гэта штучная сустрэча, фактычна гэта будзе ток-шоу, якое, тэоретычна, калі яно ўсё ж такі адбудзецца, будзе паказана на дзяржаўных тэлеканалах з мэтаю таго, каб пераканаць грамадства, што дыялог нібы мае месца быць, што пратэсная актыўнасць на вуліцах паменшылася, што людзі змяняюць свой пункт гледжання, людзі ўжо гатовы спыніць свой пратэст і пайсці на згоду, на угоду з уладай. Але так не ёсць. Па-першае, мы дакладна ведаем, што ніхто з сапраўдных лідараў палітычнай сцэны мапы Беларусі не будзе прымаць удзел у так званым круглым стале. Значыцца, будзе адбывацца размова грамадзян. Гэта нармальна. Няхай грамадзяне вырашаюць, і няхай сустракаюцца, але, напэўна, яны не маюць права вырашаць нейкія пытанні ці удзельнічаць у вырашэнні нейкіх пытанняў. Фактычна, не будуць прымаць удзел тыя людзі, якія на сённяшні дзень знаходзяцца ў турмах. Гэта і Северынец, гэта і Статкевіч, гэта і Калеснікава, і Бабарыка, і Знак. Гэта шмат людзей, палітычных лідараў, якія зараз рэпрэсіраваны, у адносінах да якіх ужываюцца незаконныя метады. Фактычна, калі кожны дзень у беларускіх гарадах, у Мінску і не толькі, затрымліваюць людзей толькі за іх погляды. Ці гэта медыкі, студэнты, дзеячы культуры, навукі, прадпрымальнікі, рабочыя і гэтак далей. Калі фактычна гарант Канстытуцыі на сёння першы чалавек у краіне, які парушае Канстытуцыю, які не выконвае Канстытуцыю. Бо кожны дзень мы маем таму прыклады. З апошніх, калі ён сказаў, што стварыць трэба дзяржаўныя прафсаюзы на прыватных прадпрыемствах, а хто і хто не створыць, то гэтае прадпрыемства павінна быць зачынена. Ці з'яўляецца гэтае даручэнне у адпаведнасць Канстытуцыі? Не. Прыклады забароны ўезду грамадзянам Беларусі ў Беларусь, парушэнне Канстытуцыі. Прыклады таго, што ён заклікае адсякаць рукі людзям, якія ўдзельнічаюць у пратэсных акцыях, таксама не браць у палон мірных дэманстрантаў. Гэта ўсё, на жаль, вельмі прыкра, гэта парушэнне Канстытуцыі. У такой атмасферы правадзіць дыялог немагчыма. Павел, але ўсё ж такі нейкія там людзі будуць прысутнічаць. Я бачыў вашу спрэчку з Юрыем Воскресенскім на тэлеканале «Настоящее время», якой належыць Радыё Свабода, дарэчы. І ён там адмаўляўся гаварыць імёны тых людзей, якія будуць прысутнічаць. Напрыклад, Радыё Свабода ведае пра тое, што хутчэй за ўсё у гэтым, так званым дыялогу, круглым стале возьме ўдзел чалавек, які ствараў фактычна штаб Валерыя Цэпкала, это Андрэй Ланкін. Ці штосьці вы пра гэта ведаеце і ведаеце больш пра імёны, якія там будуць людзі, якія будуць там прысутнічаць? Вы ведаеце, я чуў такую версію, што спадар Ланкін тэарэтычна можа прыняць удзел у гэтым круглым стале. Гэта, канешне, яго персанальнае рашэнне, і гэта ўзаемадзеянне разам з Валерыем Цэпкала. Але я чуў абсалютна публічную, ясную дэкларацыю з боку Валерыя Цэпкала, што ён лічыць, што гэта ўсё махлярства, арганізацыя круглого стола, і гэта абсалютна мая пазіцыя таксама. Махлярствам займаецца і спадар Воскресенскі. І тое, што людзі ёсць, якія гатовы падтрымаць гэтае махлярства, менавіта штучны дыялог, гэта іх персанальнае рашэнне. Але давайте паглядзім, дачакаемся пятніцы. Мы дакладна ведаем, што на сённяшні дзень у нас няма ніводнага сведчання, што хтосьці з членаў каардынацыйнай рады, з прэзідыуму каардынацыйнай рады плануе прыняць удзел у так званым круглым стале Воскресенскага. І гэта вельмі важна, што асноўныя палітычныя сілы і штаб Светланы Ціхановскай, і каардынацыйная рада, і асноўныя палітычныя лідары, якія, на жаль, знаходзяцца ў вязніцах, яны не будуць прымаць удзел у круглым стале. То прабачце, хто тады будзе і што там абмяркоўваць. Калі мы кажам, што пратэсная актыўнасць, яна
перадусім звязана з фальсіфікацыяй выбараў і з рэпрэсіямі, і ў тым ліку у адносінах да палітычных лідараў рэпрэсіямі. Людзі падтрымліваюць адзін аднаго, людзі солідарныя. То аб чым можа быць гутарка? Праблема заключаецца ў іншым, што фактычна сёння склалася сітуацыя і ёсць такі матэрыял бадай жа перадвыбарчай, калі адзін з параўладных палітолагаў Пётр Пятроўскі заявіў як натуральную рэч перадвыбарчай кампаніі, што штаб Лукашэнкі можа мець інкарпараваных у структуры штабоў незалежных кандыдатаў сваіх людзей. Это нармалёвая дзейнасць, калі штаб прэзідэнта Беларусі мае сваіх людзей ва ўсіх іншых штабах. Это называецца перадвыбарчы шпіянаж, перадвыбарчы збор інфармацыі ў іншых штабах. Вось у меня ўзнікае пытанне, калі ён сцвярджае гэта, а ў гэтым інтэрв'ю ён сцвярджае, гэта што значыцца, што з ініцыятыўнай групы Лукашэнкі хтосьці працаваў у штабах незалежных кандыдатаў, ці гэта былі супрацоўнікі КДБ? Я думаю, адказ тут абсалютна ясны і зразумелы. Але прадстаўляць гэта як натуральную, нармальную рэч, ну гэта, прабачце, ну супярэчыць усім прынцыпам права і дэмакраты. Так што калі такія людзі з'явяцца за круглым сталом, якія прадстаўляюць нейкіх, можа, не прадстаўляюць, а будуць прадстаўляць сабе як прадстаўнікоў нейкіх палітычных лідараў, то мы разумеем іх статусы, разумеем, кім гэта ўсё было арганізавана. Гэта трэба таксама браць пад увагу з пункту гледжання знешнепалітычнага, бо хтосьці спрабуе выкарыстаць гэтую сітуацыю, паказваючы, што, глядзіце, перапыняецца пратэсная актыўнасць. Ну, на гэта я кажу, добра, але у мінулую нядзелю было затрымана 1050 чалавек. Можна арыштаваць усю Беларусь, і тады ўвогуле пратэстаў не будзе. Так, конечно, яна будзе спыняцца. Такі гвалт, такія рэпрэсіі ніколі не ведала беларуская зямля з часоў Другой сусветнай вайны. Калі казаць пра круглы стол, ну так тыя палітыкі кажуць, што гэта добра, гэта натуральна, то давайте паглядзім на спісак людзей, якія будуць прымаць удзел у гэтым круглым стале. І што будзе значыцца іх голас для людзей, для тых, хто не згодны з гэтай сітуацыяй. Юрий Воскресенскі вам запярэчыць, скажа, што ён сам вам асабіста прапановаў, я гэта зрэшты чуў, вярнуцца ў Беларусь пад нейкі ягоны ўласны там гарант. Ну, я думаю, што яны дадзены яму права ад КДБ, або хтось яго вызваляў, бо ён сам казаў, што Лукашэнку ему бачыў патэнцыял. І вы такім чынам, як бы не адказаўшы на гэтую прапанову, адмовіліся свядома ад такой ідэі. Вы маглі таксама там сидзець, або прынамсі тыя чальцы, напрыклад, Юрий Губарэвіч, который Беларусь, ён прадстаўнік таксама і антыкрызнага кіравання, і кадрацыйнай рады, мог бы браць удзел, і прынамсі, ну, не як удзельнік, але як назіральнік. Так, ну, пытанне сёння не стаіць пра Паўла Латушку, сёння пытанне стаіць пра Юрыя Губарэвіча. Гэта не пытанне людзей, гэта пытанне агульнага падыходу і сістэмы, якая склалася. На пытанне маё, ці ў адносінах да вас перапынена крымінальная справа, адказ быў не перапынена. Значыцца, фактычна ён з'яўляецца закладнікам. На пытанне і прапанову, ну калі вы такі ўплывовы чалавек і гатовы даць гарантыі, што тыя людзі, якія прымуць удзел у круглым стале, у так званым круглым стале, не будуць арыштаваныя, чаму тады вы не вызваліце тых всіх палітычных лідараў, якіх я сказаў раней? Ён гэта вырашыць не можа. Так што гэта ўсё блеф. Гэта фактычна гульня інфармацыйная, якую падхапілі дзяржаўныя каналы. Чаму падхапілі? Бо ідэолагі ў адміністрацыі прэзідэнта сказалі ім раскручваць гэтую тэму. Яны вось гэтую тэму раскручваюць, ствараюць штучную сітуацыю штучнага дыялога і спрабуюць выдаць яго як за рэальны дыялог. Так што пытанне не пра гаранты, пытанне з таго, што трэба вызваліць усіх палітычных зняволеных, трэба перапыніць рэпрэсіі, якія кожны дзень. Ну, мы бачым гэтую трагічную сітуацыю, якая учора адбылася на плошчы Перамен. Фактычна здзек, гвалт у адносінах грамадзяніна прывёў да таго, што ён у вельмі цяжкім стане знаходзіцца зараз з адной з бальніц горада Мінска. Ці ў такой атмасферы можна праводзіць дыялог пра канстытуцыю? Таму мы заўсёды выступалі за дыялог. І каардынацыйны савет створаны дзеля да гэтага. Антыкрызіснае кіраванне створана для таго, каб прыблізіць гэты час рэальнага дыялогу, які прывядзе да канкрэтных рашэнняў у выкананні патрабаванняў людзей. Але праводзіць дыялог, калі фактычна з намі гандлююцца закладнікамі, ну, я лічу гэта немагчымым. Калі рэальна ўлада хоча дыялогу,
то, калі ласка, няхай вызваляць усіх палітычных зняволеных, усіх 121 чалавек, ці нават больш, усіх, хто быў арыштаваны ў нядзелю, няхай спыняць рэпрэсіі. І вось тады можна казаць, што сапраўды ўлада зрабіла крок да чаго? Да дыялогу. Гэта не прадумова, гэта не ультыматум. Ну, мне падаецца, гэта нармальная, натуральная рэч. Як дыпламат, я заўсёды схільны да таго, каб гаварыць. І гэта нармальна. Гэта натуральна працэс выхаду з крызісных сітуацый. Так вось мы зараз таксама размаўляем, і мы кажам, зрабіце гэты крок. Гэта размова, але пакуль гэта не дыялог. Вы, дарэчы, зараз агучылі такія пункты з вашага дакументу, які быў публікаваны антыкрызісным кіраваннем, пра магчымыя выхады, магчымыя спосабы, хутчэй, транзіту ўлады. Першы з іх гэта канстытуцыйны спосаб, другі, калі не памыляюся, грамадска-прававы. Так вось, якраз у першым вы пра гэта гаворыце, там, пра вызваленне палітвязняў, пра амністыю, але там прапісаныя рэчы, такія, як, напрыклад, сумеснае там кіраванне прэм'ер-міністра, калі ім не стане сама Ціхановская Святлана, то тады разам з прэм'ер-міністрам. Цяперашні прэм'ер-міністр — гэта Роман Галоўченко, адданы чалавек Александру Лукашэнку, чалавек звязаны з сілавымі структурамі. Наколькі гэта ўвогуле вось, ну, вы рэальна разглядаеце такі варыянт, ці гэта проста такая прапанова, якая ў прынцыпе ўжо не актуальная, але прапісаная, таму што, ну, ад гэтага вымагала як бы працэдура? Ну, давайте будем реалистами. Я все ж таки вельмі шаную наших аналітикаў, але трэба, я думаю, стаць з канапаў і пачынаць рэальна глядзець на стан рэчаў. Мы ўнеслі две прапановы. Ніхто да гэтага ніводнай прапановы, як будзе выглядаць трансфер улады і як будзе выглядаць унутраная сітуацыя ў Беларусі з акцэнтам знешнепалітычным і з усімі рызыкамі, якія ўзнікнуць, не зрабіў. Мы першыя, як антыкрызіснае кіраванне, гэта прапанавалі. Ну, выглядае сітуацыя. Напрыклад, сёння, заўтра Лукашэнкі ў краіне няма. Што адбываецца? Адказ. Хто можа адказаць на гэтае пытанне? Ніхто. Так вось мы і прапануем варыянты падзей, развіцця падзей. Як гэта можа быць? Канстытуцыйным шляхам, каб сапраўды мы скарысталі тую канстытуцыю, якая нам не падабаецца, якая сёння непрымальная для грамадства, але яна ўсё ж таки існуе дэ-факта, я кажу як юрыст. І тая сітуацыя, калі ўсё ж таки мы вымушаны будзем карыстацца з галоўнай крыніцы, што ўся ўлада у краіне належыць народу. І вось тады узнікае варыянт грамадска-прававы. Бо ўсе дзеянні будуць зразумела прававыя, але ўсё ж таки крыніцай з'яўляецца народ. І это менавіта першы будзе імпульс. Можна прапанаваць 25 варыянтаў. Паверце, што перад тым, як выдаць гэтыя два асноўных варыянта, мы сапраўды разглядалі іх дзесяткі. Але на наш пункт гледжання на сённяшні дзень мы павінны паказаць грамадству два шляхі. Ёсць шлях у рамках дзеючай канстытуцыі, якая не падабаецца. У тым ліку гэты шлях павінны бачыць і нашыя партнёры. Мы не будзем все ж таки адмаўляць таго, што мы ведзем кансультацыі і з адным баком, і з другім баком нашай мяжы. І мы прапаноўваем гэты варыянт і прапаноўваем той варыянт, які з'яўляецца грамадска-правым, калі першы варыянт будзе нерэальны. Зразумела, калі бы склалася сітуацыя, што Галоўченко становіцца выконуючым абавязкі прэзідэнта прэм'ер-міністрам, гэта самая рызыкоўная сітуацыя, але тут можна ажыццявіць кантроль, тут будуць фактычна рашэнні палітычнай волі. І менавіта тых палітыкаў, якія ў гэты канкрэтны момант будуць адказваць за сітуацыю ў краіне. Антыкрызіснае кіраванне гатова прапанаваць менавіта і людзей, і арганізацыйныя структуры, і запрасіць да гэтых структур усіх тых, хто будзе на баку народа, хто будзе гатовы працаваць да таго, каб не быў хаос у нашай краіне. Мы гэта перажываем. Бо калі мы пойдзем шляхам, і мы разумеем, што трэба мяняць канстытуцыю, але калі мы ад першага дня пачнем шлях і выбары, і змена канстытуцыі, это поўнасцю змена ўсей уладнай сістэмы ў адзін дзень, гэта, напэўна, будзе страта кіравання ў краіне. Гэта рызыкі рэваншызму ўнутры краіны і рызыкі знешнепалітычнага характару. Гэта далейшае падзенне эканомікі, гэта далейшае падзенне сацыяльнай сферы. Гэта все прывядзе да вельмі адмоўных аспектаў. Таму гэтыя варыянты могуць не падабацца камусьці, хтосьці можа іх крытыкаваць, хтосьці лічыць нерэальнымі, але калі сітуацыя X наступае заўтра, яны становяцца што? Рэальнымі, і ў нас ёсць план дзеянняў, зыходзім з гэтага. Калі жа сітуацыя будзе знянацку выглядаць такая, то сапраўды мы бачым алгарытмы. Хтосьці гатовы прапанаваць іншы, калі ласка, я заўсёды кажу, карты на стол.
мы чакаем, мы зрабілі прапанову, мы же не прынялі рашэнне, мы просто рыхтуемся да варыянтаў развіцця падзей. І гэта нормально. Я лічу, гэта лагічна з пункту гледжання тых людзей, якія адказныя за слова, якія адказныя сваімі дзеяннямі, якія разумеюць, што яны будуць рабіць. У другім варыянце грамадска-прававым ёсць такі пункт, як уступленне ў пасаду Святланы Ціханаўскай, на пасаду прэзідэнта і стварэнне фактычна там распісана на 30-40 дзён новага складу Цэнтральнай выбарчай камісіі, замена, напрыклад, Нацыянальнага сходу каардынацыйнай радай. Гэта па вялікім рахунку стварэння пэўных паралельных структураў, і яны, канешне ж, у дадзеным выпадку, я так разумею, павінны арганізоўвацца за мяжой выходзіць. Не, абсолютно. Гэта таксама наши дывановыя ці канапавыя аналітыкі кажуць, ніякой думкі пра стварэнне паралельных структур за мяжой не ішло, не ідзе, і мы не плануем весці. Мы кажам пра сітуацыю, якая, магчыма, можа ўзнікнуць сёння, вось праз гадзіну. Напрыклад, уявіць сабе сітуацыю. Няма Лукашэнкі Украіны. Што адбываецца? Адбываецца полная паралізацыя дзяржаўнага апарата. Ён перастае выконваць свае функцыі на цэнтральным і на рэгіянальным узроўні, пойдзе рэваншызм альбо будуць збягаць з краіны ўсе супрацоўнікі міліцыі, КДБ, спецслужбаў, якія будуць думаць, што, і я думаю, што на падставах, што у адносінах іх будуць узбуджаны крымінальныя справы і будзе адказнасць. І вось таму гэта мы разглядаем сітуацыю не за мяжой, а што мы павінны зрабіць менавіта ўнутры Беларусі. Стварэнне, вось рэалізацыя гэтага грамадска-правовага варыянта, як і першая канстытуцыйная, мае перадумовы. Першае, гэта перапыніць рэпрэсіі. Гэта павінны быць прыцягнуты да адказнасці ўсе вінаватыя ў злачынствах у нашай краіны. Гэта павінны быць узбуджаны крымінальнай справы. І павінна што? Адбыцца новыя выбары. Так вось як да гэтых выбараў прыйсці? Вось праз гадзіну мы што, аб'явім выбары новага прэзідэнта? Не. Павінен быць перыяд падрыхтоўкі выбараў. Гэта 40-70 дзён. Хто будзе кіраваць краінай? Галоўченка ці замест Галоўченка прызначаецца Ціханаўская. Калі гэты варыянт не атрымліваецца, бо, конечно, Ціханаўскую можа прызначыць Лукашенка. І гэта рэальна? Практычна нерэальна, да? Калі мы все ж таки разумеем, што нашы партнёры кажуць, а мы не прызнаем варыянт грамадска-прававы, мы будзем прызнаваць толькі канстытуцыйны варыянт вырашэння сітуацыі. Значыцца, мы альбо бярем адказнасць унутры краіны, ідём на рызыку і рэалізуем варыянт праз рашэння народа прысяга Ціханаўскай. Гэта меркаванне антыкрызіснага кіравання, гэта можа не меркаванне Светланы, гэта нашы прапановы, да? То гэта будзе шлях рызыкоўны, але ён таксама рэальны. Альбо мы пагаджаемся, што Галоўченка, але ён знаходзіцца пад грамадскім кантролем. Першае, нацыянальная лідара Светланы Ціханаўскай, адстаўка усіх членаў урада, прызначэнне новых членаў урада, змены ў Цэнтральнай выбарчай камісіі, прыняцце палатай прадстаўнікоў рашэння аб правядзенні выбараў, і адразу яна распускаецца, бо нам на гэты перыяд ужо больш не патрэбна, і ідзе працэдура выбараў, выбіраецца прэзідэнт, і пасля гэтага мы мяняем канстытуцыю. Альбо другі варыянт, калі Светлана Ціханаўская абвяшчаецца прэзідэнтам падчас цырымоніі праз падтрымку народа, бо звяртаецца да народа, то тады ўжо ствараюцца новыя структуры. Гэта найбольш складаны варыянт, гэта найбольш рызыкоўны варыянт, але адмаўляцца ад гэтага варыянта нельга. Так вось, чаму мы гэта зрабілі? Па-першае, каб людзі ведалі, што ёсць уже алгарытм. Ён не ідэальны, я кажу яшчэ раз. Гэта як рыба, але без мяса, да? То есть гэта фактычна такі вось шкілет, які мы прапановуем. Можна быць і трэці варыянт, можа быць і 10-й. Калі ласка, аналітыкі, прапановуйце. Ніхто пакуль не прапанаваў. Але рэальнасць такая пакуль, што пратэсты, як мы бачым, яны не то, што здзьмуваюцца, як некаторыя. Да, так вось пытанне такое. Просто людзей штрафуюць, садзяць. Глядзіце, мой шановны, так вось і зараз паўстае пытанне. Да, гэта ж ідэалістычная карціна. Калі яна будзе? Так вось, каб працаваць на гэта, мы же не працуем на тое, каб скінуць, адышоў ад улады Лукашенка, а заўтра мы не ведаем, што рабіць. Не, мы паказваем, што мы ведаем, што заўтра рабіць, а зараз мы працягваем нашу барацьбу супраць ваеннай дыктатуры ў нашай краіне. І вось тут ужо тое, што павінны рабіць усе сілы. Гэта і пытанні масавых мірных пратэстаў, гэта страйкавыя актыўнасці, гэта разнастайныя актыўнасці грамадскія, сацыяльныя, гэта, зразумела, ўзаемадзеянне з міжнароднымі партнёрамі, гэта ўключэнне міжнароднага дыялогу у якасці пасярэднікаў ва ўнутрыпалітычнай сітуацыі, бо мы разумеем, што ўсё ж такі вырашэнне сітуацыі гэта ў руках беларусаў, правда?
Вось. То есть гэтыя ўсе элементы дзеля таго, каб наблізіць дзень адлёта самалёта. Але што будзе заўтра, мы павінны разумець. І вось я хачу, каб праз вас зразумелі нашы слухачы, што мы рэальныя, мы стаім на зямлі. Мы разумеем, што мы не толькі хочам, каб заўтра не было Лукашэнкі ў краіне, але мы ведаем, як мы будзем кантраляваць сітуацыю ў краіне. Мы это не значыцца латушка, это не значыцца тая каманда, якія ў антыкрызісным кіраванні. Гэта могуць быць розныя людзі, але ўжо людзі, якія прыйдуць, будуць мець сцэнары дзеянняў, якія юрыдычна вывераны. Каманду вашаму зараз паговорым, але яшчэ перад гэтым одно пытанне. Вось Святлана Ціхановская абвясціла пра тое, што магчыма варта мяняць тактыку пратэстаў, паколькі шмат людзей церпіць зараз, там беспрэцэдэнтныя проста адбываюцца падзеі, як 1000 чалавек, вы самі пра то згадвалі ўжо, адзін чалавек ляжыць у коме. Ці на вашу думку, калі мяняць, то у якім напрамку і ці ўвогуле варта мяняць? Ці ўвогуле мае значэнне тое, што вы, ці Святлана Ціхановская скажаце, бо людзі таксама часам хаатычна это ўсё прыдумляюць і выходзяць? Ну, па-першае, мы павінны быць абсалютна яснымі і дакладнымі для людзей, бо мы павінны выказваць сваю пазіцыю і разумець. Мы павінны зразумець першае: без нашай актыўнасці, мірнай пратэснай актыўнасці дасягнуць мэты немагчыма. Рызыкі вельмі вялікія, церпіць вельмі шмат людзей. І гэта нашая боль. І калі палітык выходзіць і кажа, што патрэбны масавыя пратэсты, ён прымае на сабе і адказнасць. Мы гэта таксама разумеем. Я выходзіў на мітынгі натолькі, наколькі гэта было магчыма. Я мог быць арыштаваны і сёння сядзець разам з усімі, хто сядзіць у турме. Пытанне ўзнікае: ці эфектыўна было бы гэта на сённяшні дзень? Гэта, ну, конечно, няхай ацэньваюць людзі, гэта перадусім іх права, і я гэтае права заўсёды буду паважаць. Але калі я сёння магу штосьці зрабіць дзеля таго, каб прыблізіць гэты час адлёту самалёта, каб змяніць сітуацыю, шлях нашай краіны да дэмакратычнай дзяржавы, я буду рабіць там, дзе знаходжуся. Я бы хацеў бы вельмі гэта рабіць у Беларусі. І ніводнай мінуты, хвіліны я не застануся тут, калі гэта будзе магчымым рэальна працаваць палітычна, нават змагацца, цяжка змагацца, але там, у Беларусі. Бо фактычна мы ж бачым, арыштоўваюць усіх. Ось проста ідзе канвеер арыштаў, арыштаванняў, людзей не выпускаюць з турмаў. Колькі часоў таму назад Лукашенко сустрэўся ў СІЗО? І каго выпусцілі? 1, 2, 3? Асноўныя палітычныя лідары знаходзяцца ў турме. Яны могуць уплываць на працэс? Ніякім чынам, на жаль. Так і я павінен сёння што? Дапамагчы, каб яны выйшлі з гэтай турмы. І мы ўсе разам павінны дапамагчы. Так вось ясны сігнал, што без актыўнасці беларусаў, бо ад нас залежыць, вырашыць пытанне немагчыма. Нашая задача таксама сказаць аб гэтым людзям, але кожны прымае рашэнне сам. Разумееце? Ён пойдзе на акцыю? Не. Бо шмат я чую галасоў, што людзі і стаміліся, а з іншага боку ёсць такі матываваны, што слухайце, да ўжо пасадзяць, так пасадзяць, а я ўсё роўна пайду. Вось гэтая вось дылема, якая ўнутры ў кожнага чалавека. Ён кожны перажывае гэтай вот стрэсавай сітуацыі і прымае гэта рашэнне. Але важна, што ўсё ў нашых руках. Калі мы можам выкарыстаць іншыя інструменты для таго, каб дапамагчы гэтаму працэсу, мы будзем. І ўся вось гэтая казкі пра тое, што Захад інспіруе, што тут фінансуецца, ну гэта сапраўды ўжо настолькі з'езджаная тэма яшчэ з часоў Савецкага Саюза, калі мы сталі толькі незалежнай краінай. Ну можна пра гэта балбатаць і балбатаць. Ну, каму трэба, няхай балбочыць, да? Але мы маем канкрэтную мэту, разумеем, што мы робім. І працуюць тут людзі, паверце, ну, 24 гадзіны, 7 дзён у нядзелю. Скажыце мне пра гэту працу, таму што нават сам Александр Лукашенко выказаўся пра вас. Я думаю, што наўмысна перакруціўшы ваша прозвішча, я думаю, што ён ведае, як ваша прозвішча гучыць. І ён сказаў пра тое, што вы там ужо нават дзеліце нейкія там тэчкі паміж сабой, што стварылі ўжо гэта, там каадыцыйная рада, што не можаце падзяліць усяго. Які поспех канкрэтна ў антыкрызнае кіраванне? Ну, апрача таго дакумента, пра які мы зараз гаварылі, вы ўжо існуеце пару тыдняў, ці далучыліся новыя людзі? Хто гэта? Я бачу на вашым сайце, што сярод тых вакансій, якія былі распісаны пакуль, што дадалася толькі вось імя дадалося гаспадара Астапенкі, былога амбасадара ў Аргентыне. Так, сапраўды мы адкрылі вакансіі. І хочу сказаць, што я вельмі задаволены тым, што сотні
сотні прапановаў з боку і дзяржаўных чыноўнікаў высокага ўзроўню, прадстаўнікоў разнастайных міністэрстваў нашай краіны, якія гатовы працаваць у антыкрызісным кіраваннем і дапамагаць антыкрызіснаму кіраванню. Там таксама бізнесоўцы, там таксама адвакаты, юрысты, грамадскія дзеячы, прадстаўнікі палітычных сіл. Гэта даволі вялікая каманда. Але вы павінны зразумець, што у нас няма нават на сённяшні дзень памяшкання, дзе мы маглі бы неяк так канцэнтравацца і арганізавацца. То есть все ж таки мы ж не знаходзімся ў такіх вальготных умовах. Ведаеце, перанесліся ў нейкі будынак, там все стаіць, пакоі, шыльдачкі вісяць, як Лукашенко кажа, камп'ютары стаяць, уся арганізацыйная структура. Гэта вельмі даволі цяжкі працэс. Што тычыцца нашых галоўных накірункаў, вы бачыце на гэтым сайце. І тое, што мы зараз робім, вось сёння перададзены ў МЗС Польшы спіскі, пашыраныя спіскі асобаў, якія павінны з'явіцца на лісце асобаў, якім забаронены ўезд у Еўрапейскі Саюз. Мы працуем над пытаннем эканамічных санкцый у адносінах да кашалькоў Лукашенко. Гэта таксама вельмі актыўная праца. Сёння, напрыклад, разам са Светланай мы прымалі ўдзел у зуме з намеснікам міністра замежных спраў Італіі, дзе я прадставіў абсалютны алгарытм двухбаковых захадаў, шматбаковых захадаў з боку Еўрапейскага Саюза Італіі, што можна зрабіць. Мы працуем над стварэннем міжнароднай медыяцыйнай пляцоўкі для вырашэння гэтай сітуацыі. Мы працуем па балонскаму працэсу. Мы бачылі, як здзекваліся над нашымі студэнтамі, колькі гвалту адносінах выкладчыкаў і студэнтаў было ўжыта. У Рыме адбудзецца адпаведная канферэнцыя. Накіраваны лісты усім міністрам адукацыі, у сакратарыят балонскага працэса. Мы ініцыявалі лісты усім парламентам краін, у тым ліку вы бачылі рашэнне Бундестага і гэтак далей, каб яны выказалі сваё меркаванне і у тым ліку старшыні Еўрапарламента, бо у рэзалюцыі Еўрапарламента даволі дакладна прапісаны ўсе крокі, якія можа зрабіць Еўрапейская камісія. Мы плануем акцыі ўзаемадзеяння з нашай дыаспорай па менавіта кантактам з усімі еўрапейскімі парламентамі, з міністэрствамі замежных спраў гэтых краін, каб данесці дэпутатам, МЗСам гэтых краін тую рэальную карціну, што адбываецца сёння ў Беларусі. Гэта той план, які мы прапановваем. Я лічу, гэта таксама вельмі важна для людзей. Я кажу, можна дыскутаваць, можна лічыць яго не ідэальным, але мы павінны быць зразумелымі. Што тычыцца дапамогі людзям, вось, Zoom быў учора з усімі работнікамі культуры, якія звольнены ці падвергнуты рэпрэсіям, ці яшчэ працуюць у калектывах, але расказвалі менавіта аб тым, чым мы можам дапамагчы. Былі выпрацаваны алгарытмы, створаны фонд салідарнасці з дзеячамі культуры. Зараз будзе створаны фонд салідарнасці з медыцынскімі работнікамі. Гэтаму мы таксама дапаможам. Актыўна працуем, мы ведаем фонд спартоўцаў уже некалькі месяцаў. Мы таксама тут узаемадзейнічаем. Так што гэта інстытуцыянальныя рашэнні базавыя, якія ўсе ў суме даюць вось менавіта такі эфект падтрымкі таго працэсу, які адбываецца ў Беларусі. Але зразумела, яшчэ раз скажу, самае галоўнае, наколькі мы самі будзем актыўнымі. І, конечно, для нас вельмі важна вось гэтыя кантакты, якія былі разнастайныя апошнім часам у еўрапейскіх краінах з міжнароднымі палітыкамі, перакласці на канкрэтныя рашэнні. І вось гэта задача антыкрызіснага кіравання на сённяшні дзень. Бо мы шмат кажам пра пытанні, напрыклад, санкцыйнай палітыкі. Аб гэтым гаворкі шмат, але павінны быць канкрэтныя крокі. І вось як гэтага дасягнуць? Бо рашэнне гэта не наша, гэта рашэнне Еўрапейскага Саюза. Што мы можам зрабіць дзеля таго, каб гэтае рашэнне было адпаведным на міжнародным узроўні, на нацыянальным заканадаўстве гэтых краін прымальным, і як гэта будзе мець уплыў на ўладу ў Беларусі, а не на людзей. То есть гэта ўсё вельмі складаныя перамовы, гэта перакананні, гэта падрыхтоўка дакументаў, вельмі шмат якіх дакументаў. Так што я падайжа закрануў даволі шырокае кола пытанняў, якое мы разглядаем і якім ужо зроблены крокі. І вы толькі не ўзгадалі яшчэ пра адзін бок, які таксама мае вялікі ўплыў на сітуацыю ў Беларусі, пра Расію, пра Крэмль. Я традыцыйна ўжо некалькі разоў вам гэта пытанне задаваў, таксама ў нашых размовах. Ці вы самі бачыце нейкі зрух ці змену пазіцыі з боку Крамля, напрыклад? Вось сёння міністр Лаўроў выказаўся пра тое, што пратэсная актыўнасць, у прынцыпе, спадае, але яны глядзяць з заклапочанасцю вялікай на тое, што адбываецца ў Беларусі. Некаторыя заўважаюць змену рыторыкі пэўных СМІ. Што вы пра гэта скажаце? Я яшчэ, можа, не сказаў па падтрымку
страйкавага руху. Вось, напрыклад, сёння у меня адбудзецца Zoom з прадстаўнікамі буйнейшых прадпрыемстваў, разнастайных прадпрыемстваў прамысловасці Беларусі. Гэта таксама важна. Важна размаўляць людзям, пераказваць тое, што мы робім, і атрымаць сувязь зваротную, што варта рабіць і што трэба рабіць. Напрыклад, мы сустракаліся учора з Байпол, гэта структура былых следчых прокурораў, супрацоўнікаў Міністэрства ўнутраных спраў. І гэтая сустрэча адбылася ў 10 вечара, а ўжо ў 11 вечара былі перададзены дакументы ў адпаведныя структуры, якія былі перакладзены за ноч на англійскую мову. Вы разумееце, гэта пытанне адказнасці наших сілавых структураў у сувязі з актамі гвалту ў адносінах замежных грамадзян, якія былі здзейснены на тэрыторыі Беларусі 9-11 жніўня. І гэта ноч, гэта стварыць гэты спісак, гэта пазней перакласці, гэта ўсё перадаць. Гэта канкрэтныя крокі. Можа, людзі, конечно, запытаюцца, ну, дзе вынік? Ну, трэба зразумець, што вось гэта крок да чаго? Да выніку. І ён, напэўна, будзе. Бо гэта вось маса, якая зараз ствараецца, яна, напэўна, даць гэты імпульс, даволі значны імпульс. Я казаў пра ліст да старшыні Еўрапарламента аб неабходнасці стварэння такой міжнароднай медыяцыйнай групы, якая прадугледжана рэзалюцыяй Еўрапарламента. Я лічу, што вельмі важным было ўключыць у гэты працэс таксама Расійскую Федэрацыю. Бо Расія з'яўляецца важным для нас партнёрам, эканамічным партнёрам. У нас даволі актыўныя сувязі, але сёння улада Расіі дэ-факта, мы гэта бачым, падтрымлівае уладу і падтрымлівае штучны дыялог, які нібы мае адбыцца заўтра. Ну, паглядзім заўтра, пабачым. Да? Каб даць ацэнкі намі ўжо дадзены, што гэта не дыялог, гэта фактычна фікцыя, гэта махлярства з боку Воскресенскага, але пабачым, што ж все ж таки там адбудзецца заўтра. Так вось, для нас вельмі важна данесці да кіраўніцтва Расіі інфармацыю, хаця яны ведаюць, я думаю, гэта інфармацыя, але ўсё ж такі і праз наш канал, што рэальна дзеецца ў Беларусі. Бо фактычна людзі на вуліцах кажуць фашызм, фашысты. Мы разумеем, якія рэпрэсіі адбываюцца ў краіне, але ці разумеюць гэта ў Маскве? Разумеюць, чаму не рэагуюць. Так вось, для нас вельмі важным усталяваць гэты канал сувязі, калі яны слухалі бы голас не толькі Лукашэнкі, які здраджваў Расіі неаднойчы, шматкроць, але каб яны чулі і голас грамадства. Бо сёння вельмі рызыкоўная сітуацыя. Вельмі адкрылася акно магчымасцяў. Фактычна, пасля выбрання Байдена прэзідэнтам США, які павінен уступіць у прэзідэнцтва у студзені, вось да гэтага часу ёсць гэтае вакно магчымасцяў. Бо пасля, я так думаю, я не ведаю, гэта рашэнне Злучаных Штатаў Амерыкі, будуць выкарыстоўвацца больш вострыя механізмы уплыву санкцыйнага у адносінах да Лукашэнкі і людзей, якія належаць да яго, і тых, хто займаецца рэпрэсіямі. Так вось, сёння людзі таксама знаходзяцца ў такой сітуацыі, чаму Расія, якая дэкларуе, што з'яўляецца нашым сябрам, партнёрам, саюзнікам, маўчыць наконт таго, як забіваюць, збіваюць, тэрарызуюць, рэпрэсуюць людзей у Беларусі. І вось наша задача данесці гэту думку. Ці гэта рэальна? Ну, гэта палітыка, мы разумеем, да? Тое, што сказаў гаспадар Лаўроў, ну, конечно, не маё права ацэньваць міністра замежных спраў Расіі. Я не з'яўляюся міністрам замежных спраў, не прэм'ерам, але ўсё ж таки, як грамадскі палітычны дзеяч, для мяне паўстае вельмі шмат пытанняў. Па-першае, чаму ён кажа пра спыненне пратэстаў, калі дакладна ведае, што ў мінулую нядзелю, у пазамінулую нядзелю было затрымана каля 1000 людзей на гэтых мітынгах, калі было сафары на людзей у Курапатах, калі арыштоўвалі ўсіх, бегалі па дамах, затрымлівалі, збівалі, катавалі і катуюць кожны дзень у нашых следчых арыштах. Ну так, сапраўды пратэст змяншаецца. Я кажу, можна арыштаваць усіх беларусаў, тады ўвогуле пратэсту не будзе. Другое, дыялог... Гэта эўфемізм наконт таго, што ўлада нарэшце дае сабе рады з падаўленнем гэтых пратэстаў, бо раней так гэта же падвойныя стандарты. Заўсёды кажа пра гэта Расія. А тое, што падтрымліваецца дыялог, узнікае пытанне. Так сапраўды, а ці гэта арганізоўвае Лукашенко? Ці гэта арганізоўвае Воскресенскі? Бо я перакананы, бо такі дасведчаны прафесійны дыпламат, якім з'яўляецца Сергей Лаўроў, дакладна ведае ўсю сітуацыю, ведае карціну, хто ўдзельнічае ў гэтым дыялогу.
Ці ёсць там хоць адзін лідар, ну нават калі адзін, а што рабіць з дзесяткамі якіх у турмах? Які гэта дыалог? Пра што дыалог? Гэта ж абсалютна ясна, калі бы Расія сказала дакладна Лукашэнку вызваліць гэтых палітычных вязняў, вызваліць усіх тых, хто там знаходзіцца. Вось гэта быў бы крок да дыалогу, і тады можна размаўляць. Але трэба, каб гэта было выканана. Мы не можам гандляваць закладнікамі. Мы сядзем за стол і будзем гандлявацца, вы пойдзеце на перапыненне пратэстаў, а мы вызвалім людзей. Да? Воскресенскі пытае, вы супраць, чтобы вызвалілі? Я кажу, я за. Ну, але гэта гандаль закладнікамі. Гэта сумленна? Ну, гэта пытанне, ну, сапраўды вельмі цяжкое. Ну, гэта сапраўды вельмі цяжкае пытанне. Але мой адказ, гэта не сумленна. Гандлявацца закладнікамі. Бо заўтра яны пасадзяць новых. І яны будуць садзіць. Вось у чым пытанне, што гэты махавік, ён не хоча Лукашенка перапыніць. Ён будзе існаваць у нашай краіне, як існаваў, так і будзе існаваць усе наступныя гады. І гэта трэба зразумець. І апошняе непалітычнае пытанне, што вы адчуваеце, калі бачыце вось навіну зараз пра Купалаўскі тэатр, там, здаецца, прызначаюць новага кіраўніка, спадарню Фурманаву, набіраюць новых актораў, ёсць нават інфармацыя, што быццам бы там з Расіі кагосьці збіраюцца набіраць або студэнтаў. Купалаўскі тэатр – гэта сімвал беларускай нацыянальнай культуры, гэта наша нацыянальная спадчына, якая сённяшняя рэальнасць і наша сённяшняя будучыня. Я не магу сабе ўявіць беларускую культуру без Купалаўскага тэатра, але я не магу сабе ўявіць беларускую культуру без Гродзенскага драматычнага тэатра. Таксама, як не магу ўявіць без музыкаў, паэтаў, пісьменнікаў, якія звольнены, якія сёння знаходзяцца ў арыштах. Гэта фактычна ўлада паказвае, што культура для яе не мае ніякага значэння. І на месцы бы міністра культуры я бы падаў у адстаўку, бо так рэпрэсаваць дзеячоў культуры і міністр культуры, слова культура, не забывайце, на гэта дае згоду, ці ён дае на гэта загад, і ён з гэтым пагаджаецца, но ён жа маладзейшы чалавек, мы аднаго года, ён жа перажыве. І што ён далей будзе рабіць? У Купалаўскім тэатры будуць спяваць расійскія артысты. Гэта ж не пытанне, ці польскія, ці можа літоўскія, а можа амерыканскія. Якая розніца? Тут не пытанне расійскія, польскія, літоўскія. Тут пытанне, што гэта наш нацыянальны сімвал, гэта святая сцэна. І той, хто хоча здзекавацца са святой сцэны, ён фактычна робіць для сябе такой вельмі цяжкі выбар, маральны выбар, з якога пазней выхад будзе знайсці цяжка для самого сабе, не для іншых. Як гэта можна будзе вытлумачыць самому сабе? Дзякуй вялікі. Гэта быў Павел Латушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага кіравання на сувязі з Варшавай. А для вас працаваў Дмітрий Гурневіч у Празе. Вы глядзелі Свабода Прэміум. Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Бывайце і заставайцеся са свабодай. Усяго добрага.